Павялічыць экспорт і знайсці ўнутраныя рэзервы. Лукашенко прызначыў новага кіраўніка БМЗ. Моцная атака на старце і дадатковыя тэсты. Час галасавання на выбарах у каардынацыйную раду прапануюць падоўжыць. Дзікая зграя. Улады не даюць рады ў змаганні з бяздомнымі сабакамі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Новыя кіраўнікі ў гомельскім і мазырскім выканкамах і на беларускім металургічным заводзе. Александр Лукашенко правёў кадравы дзень. Хто і за што атрымаў пасады, апавядзе Алина Скрабунова. БМЗ – это очень серьезное предприятие. Кстати, не самое худшее было. По-мужски пришел и начал работать. Новым кіраўніком холдингу «Беларуская металлургічная кампанія» Александр Лукашенко прызначыў Александра Саковіча. Раней чыноўнік кіраваў прамысловую палітыкай апарату Савету міністраў. А яшчэ раней быў намеснікам кіраўніка беларускага металлургічнага заводу. Лукашенко загадаў Саковічу павышаць вытворчасць і продажы на ўсіх прадпрыемствах холдингу – БМЗ, Менскім падшипниковым заводзе, Магілёўскім металлургічным ды іншых. Они все дышат нормально, они в рабочем состоянии или там проблемы? Они все работают, но проблем хватает во всех предприятиях. Начиная от Минского подшипникового завода, который в настоящее время реализует инвестиционные проекты. Есть ряд проблем, которые необходимо будет решать. А металлургический музей? Слава, товарищ президент. Кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Дмітрый Крутой у якасці галоўнай праблемы Магілёўскага металлургічнага заводу зазначыў зніжэнне аб'ёмаў вытворчасці. Ці ўдасца новаму кіраўніку падвысіць яе на ўсіх прадпрыемствах холдингу? Чаму вытворчасць упала? Тому што менавіта няма рынкаў збыту, няма рынкаў продажу. І еўрапейскія рынкі адмовіліся. Санкцыі не дазваляюць зараз працаваць БМЗ з Еўропай. Раней яны прадавалі туды металічны кор для шынаў такіх буйных вытворцаў, як там Pirelli, Michelin, яны выкарыстоўвалі менавіта металічны кор БМЗ. І за гэта атрымлівалі добрыя грошы. Зараз гэта немагчыма. Тое, што яны зараз прадаюць у Расію, гэта нейкая арматура, там яшчэ нешта, гэта не такія дорогая продукция. Лукашенко загадаў Саковічу знайсці выхад прадукцыі холдингу на новыя рынкі, у прыватнасці на рынкі краінаў СНД. Замена кіраўніцтва, на мой погляд, тут асабліва нічога не будзе змяняць. Таму тут трэба мяняць палітыку, трэба наладжваць адносіны з еўразвязам, трэба адмаўляцца ад супрацы, ад падтрымкі Расіі ў вайне з Украінай, трэба вяртаць правы чалавека і ў першую чаргу правы працоўных у Беларусь. Трэба супрацоўнічаць з міжнароднай арганізацыяй працы. Наступнае кадравае прызначэнне датычыла пасады кіраўніка гомельскага гарвыканкаму. Замест Уладзіміра Прывалова, які кіраваў горадам з 2022 года, Лукашенко прызначыў свайго памочніка па Гомельшчыне Руслана Пархамовича. Вижу, что есть перспективы для города. Нужно позаниматься коммуналкой, нужно позаниматься стройкой, нужно позаниматься в том числе и здравоохранением с образованием. Поэтому есть опорные точки, но резервы у города, их достаточно. Перад тым, як стаць памочнікам прэзідэнта па Гомельшчыне, Пархамович займаў пасаду міністра архітэктуры і будаўніцтва Беларусі, а яшчэ раней намесніка старшыні Магілёўскага аблвыканкаму и директора Магілёўскага домобудаўнічага комбинату. Я его запомнил как человека, у которого были постоянные недострои. Вот это если говорить обо мне конкретно. И постоянно Лукашенко пытался решить эти вопросы и постоянно даже публично говорил о том, что нужно это минимизировать. И кстати, он тоже кивал Лукашенко и говорил, что да, мы уменьшим, мы там к 3% подойдем по минимизации недостроев и долгостроев. Но ситуация все время ухудшалась. Перастаноўкі закранулі іншы гомельскі цэнтр Мазыр. Алену Паўлечку, якая кіравала горадам 10 гадоў, замянілі на Александра Верамеева, які раней узначальваў Петрыкаўскі райвыканкам. Алина Скрабунова, Белсат. Холдынгаў настолькі шмат, што наступны паўстане з ужо дзейных. Урад запланаваў стварэнне холдынгу сельскагаспадарчага машынабудавання, які аб'яднае больш за 20 прадпрыемстваў. У выніку маем атрымаць павышэнне аб'ёмаў экспарту. Ці здолее гігант працаваць як задумана і ці здолелі іншыя холдынгі, апавядзе Юлія Цяльпук.
Чыноўнікі спрабуюць рэалізаваць схему «Адзін канвеер» у экспарце зробленай у Беларусі сельскагаспадарчай тэхнікі. Змагаючыся за рынак збыту ў перыяд санкцыяў і кітайскай канкурэнцыі, урад пастанавіў сабраць усе сілы ў адзін кулак – стварыць холдынг «Сельгаз» машынабудавання. Стварэнне холдынгу дасць магчымасць аб'яднаць усіх вытворцаў пад адным брэндам, у перспектыве павысіць пазнавальнасць тэхнікі на экспартных рынках, а таксама з увагі на магчымасці канструктарскіх службаў прадпрыемстваў выпускаць асобныя віды складанай высокапрадукцыйнай тэхнікі. Новы холдынг паглыне створаныя раней холдынгі з кіроўнымі кампаніямі «Лідсельмаш», «Бабруйск Аграмаш» і «Менскі моторны завод», агулам 22 прадпрыемствы і 1 філіял ММЗ у Стаўпцоўскім раёне. А гэта значыць, што заводы не будуць экспартаваць свае прычэпы ці камбайны самастойна. Кіраўніцтва холдынгу будзе прасоўваць расійскім губернатарам не асобныя камбайны, а камплект тэхнікі ад плуга да сушылкі збожжа. Адзін кантракт, адзін сервісны цэнтр, адзін крэдыт. Ты збираешь всех под одним таким парасоновым брендом и потом просовываешь их в одном пакете. Это было бы значно эффективно. И это нормальная думка. Але не удачыненне да наших чыноўнікаў. Такі маркетынгавы план, ён сутыкнецца з сапраўднай працай гэтых прадпрыемстваў, якія паміж сабой вельмі розныя і уйдуць дзесяцігоддзі на тое, каб іх аб'яднаць у некую адную структуру. Самае галоўнае, каб нашыя рашэнні прыводзілі да заўважных вынікаў, падкрэсліў Александр Турчын. Аб'яднанне ў холдынгі дагэтуль не прыводзіла да росту прыбыткаў, нагадаў Александр Канаровіч. Паводле даследавання план Б стратных дзяржаўных холдынгаў летась стала 10, а годам раней было 6. Сярод стратнікаў упершыню фігуруе МАЗ. Даследнікі адзначылі пагаршэнне фінансавых вынікаў амаль усіх машынабудаўнічых прадпрыемстваў. Эти проблемы МАЗа, они накапливались не 1, не 2, не 3 года. Это Мы его зазначили для того, чтобы он эти проблемы решил. У склад новага холдынгу сельскагаспадарчага машынабудавання увойдзе холдынг «Бабруйск Аграмаш», кіроўная кампанія, якога паводле ініцыятывы «Белпол» скардзілася Міністэрству прамысловасці, што не зможа рэалізаваць замоваў для краінаў далёкай дугі праз кадравы голад. Конечно, гэта зварот, гэта сведчанне таго, што яны рыхтуюцца да правалу гэтага задання, і калі да іх запытаюцца, а чаго ж вы? Яны адкажуць, так мы ж вам пісалі, мы вас папярэджвалі, мы да вас звярталіся. Аб'яднанне хворых ні ў коім разе не дасць цалкам здаровы нейкі арганізм. Аднак пэўныя магчымасці ўтварэння холдынгаў дае. Крыху больш паспяховыя прадпрыемствы утрымліваюць наплыву стратных. Вялікая структура дапамагае размываць даўгі і браць новыя крэдыты для слабейшых вытворчасцяў. А цяпер і абменьвацца працоўнай сілай, каб часова закрыць кадравыя дзіркі. Юлія Цельпук, Белсат. Выбары ў каардынацыйную раду, што пачаліся са спазненнем амаль на судні, працягваюцца. На пачатак нашага выдання прагаласавалі больш за 200 асобаў. Тэрмін могуць падоўжыць праз тое, што ў першы дзень галасавання так і не адбылося праз атаку на платформу. Галасаванне ідзе вельмі роўна, з такімі здоровыми, скажем так, интервалами, то бок нельга сказаць, што ты дзесьці заўважаеш навідавок, што там, адзін за адным там кучна. То бок нічога, ніякай такое, што можна было б ацаніць як нейкую падазроную актыўнасць, не існуе. DDoS-атака налічвала мільярды запытаў, таму серверы апрацоўвання інфармацыі былі змененыя. А гэта пацягнула за сабой неабходнасць правесці тэсты. Галасаванне аднавілі толькі сёння. Выбарчая камісія пастанавіла звярнуцца да каардынацыйнай рады з рэкамендацыяй працягнуць тэрмін заканчэння галасавання на тую колькасць гадзінаў, якую платформа будзе недасяжная праз атакі. І яшчэ адзін выпадак інфаатакі. Купі падарункавыя карты Apple і дашлі мне код. Такія фэйкавыя паведамленні сёння сталі прыходзіць беларусам ад імя галоўнай рэдактаркі Белсату. Аднак адрас адпраўніка насамрэч не мае ніякага дачынення да Аліны Коўшык. Яна просіць не весціся на махлярства. Магчыма, некаторыя з вас сёння маглі атрымаць. Гэта проста звычайная фішынгавая рассылка, дзе маё імя і прозвішча выкарыстана, канешне ж, без майго ведама. Гэта абсалютнае махлярства. Відаць, я выклікаю даверу людзей. Гэта азначае, што яны рассылаюць такія лісты. Канешне ж, мы все з вами мусім памятаць пра галоўныя правілы лічбавай бяспекі. Не дасылаць, пераправяраць і не падзяляцца сваімі асабістымі дадзенымі.
Беларусь гатовая сустрэць хантавірус. Пра гэта заявілі ў Нацыянальнай акадэміі навук. Паводле навукоўцаў, Міністэрства аховы здароўя мае уласную тэст-сістэму для выяўлення хантавіруснай інфекцыі, якая раней ужо фіксавалася на тэрыторыі нашай краіны. Першыя выпадкі былі яшчэ ў 1990-х. Як сцвярджаюць, беларускі тэст дапамагае выявіць інфекцыю метадам ПЛР у рэжыме рэальнага часу. Хантавірус – гэта сямейства вірусаў, якія ў асноўным заражаюць мышападобных грызуноў і ў іх жа цыркулююць. Гэтыя вірусы распаўсюджаны як у новым, так і ў старым свеце. У залежнасці ад тыпу выклікаюць розныя захворванні з адрознымі сімптомамі. У Еўропе, Азіі і Афрыцы цыркулююць штамы, якія пераважна прыводзяць да гемарагічнай ліхаманкі з нырачным сіндромам. Гэта цяжкі стан, які паражае судзіны і ныркі. Тым часам Сусветная арганізацыя здароўя папярэдзіла пра магчымыя новыя выпадкі хантавіруса, улічваючы працяглы інкубацыйны перыяд. Хантавірус пацверджаны ў 9 пасажыраў круізнага лайнера МВ «Гон'юс». Пасля выбуху віруса памерлі 3 чалавекі, сямейная пара з Нідерландаў і грамадзянка Нямецчыны. Усяго на борце былі прыблізна 150 чалавек з 23 краінаў. Больш за 80 працаўнікоў лясной гаспадаркі і каля 3 дзясяткаў машынаў дзяжурылі ўначы на мяжы з Украінаю. Лясны пажар у зоне адчужэння Чарнобыльскай АЭС небяспечна наблізіўся да беларускай мяжы і можа перакінуцца на наш бок. Найбольшая рызыка для мілашэвіцкага лясгасу на Гомельшчыне. Міністэрства лясной гаспадаркі паведамляе пра гатовасць аператыўных групаў зліквідаваць агонь, што пяройдзе мяжу. Ва ўкраіне пажар трывае ўжо амаль тыдзень. Дрэнныя ўмовы надвор'я, у тым ліку сухі моцны вецер, перашкаджаюць намаганням кантраляваць полымя. Яно знішчыла больш за 1200 гектараў лесу. Часткай гэтай тэрыторыі пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС забруджаная радыяцыяй. Ад найлепшых сяброў чалавека да рэальнай пагрозы жыццю. Тэма сабачага тэрору зноўку на слыху праз трагедыю, што адбылася надоечы ў Гомлі. Там бадзяжныя жывёліны напалі і знявечылі дзяўчынку. Паводле мясцовых жыхароў, беспрытульныя сабакі ў абласным цэнтры з'явіліся не сёння і не ўчора. Чаму ж улады, якія гэтак аддана кантралююць жыццё сugрамадзянаў, не могуць узяць пад кантроль зграй здзічэлых сабакаў? Пытанне актуальнае і для іншых рэгіёнаў краіны. Тэму працягне Валера Руселік. Жыццю больш нічога не пагражае. Пацыентку перавялі з рэанімацыі ў траўматалагічнае аддзяленне. Дактары апавялі пра стан 11-гадовай Ліды, якую мінулую пятніцу ў Гомлі ледзьве не загрызлі бадзяжныя сабакі. В каком состоянии доставили ребенка, конечно, это было состояние крайне тяжелое. Ребенок был весь искусан, начиная от головы, заканчивая ногами. Был экстренно поднят в операционную, где выполнены все необходимые хирургические манипуляции по хирургической обработке ран и проведению антирабической профилактики. Агулам лячэнне дзяўчынкі зойме каля 2 тыдняў. За гэты час яе чакае псіхалагічная і сацыяльная рэабілітацыя. Тым часам мясцовыя ўлады заклікаюць месцічаў быць пільнымі і не падсілкоўваць бадзяжных жывёлінаў, паведамляць пра іхнае месцазнаходжанне, а таксама пахваліліся. У звязку з гэтым інцыдэнтам профільныя службы гораду значна ўзмацнілі працу для адлову бадзяжных жывёлінаў. Вось толькі чаму нельга было гэтага зрабіць раней і яшчэ да нападу на дзяўчынку. Займацца гэтымі працэдурамі мусяць мясцовыя камунальныя службы, а адказнасць і вызначэнне прыняццё рашэнняў і вызначэння фінансавай падтрымкі гэтым працэдурам ускладзена на мясцовыя саветы. Ну, хіба што это не з'яўляецца прыярытэтным пытаннем для мясцовай улады, альбо проста бракуе сродкаў. Пры гэтым праблема бадзяжных жывёлінаў, падкрэслівае Губарэвіч, уласцівая не толькі Гомельшчыне. У сацыяльных сетках поўна відэа, у якіх людзі скардзяцца на зграі здзічэлых сабакаў, якія нападаюць на людзей, разрываюць на шматкі свойскіх і дзікіх жывёлінаў. Деревня Антосина. Вышла погулять. Вот они меня чудом не загрызли в прошлый раз. Мне приходится ходить с палкой. Смотрите, они на меня летят. Сегодня, идя на работу, я, взрослая женщина, в городе Житковичи, микрорайон Озерный, встретила целую стаю
из 12 огроменных собак. Я искала номер горячей линии, естественно, онлайн, но мне показал интернет, что работают все понедельник-пятница. Как бороться с такой проблемой? Подскажите. Цяперашняе заканадаўства толькі дэкларуе адлоў бадзяжных жывёлінаў, чыпаванне іх і затым перадачу ў прытулкі альбо валанцёрам, а канкрэтны парадак дзеянняў вызначаюць мясцовыя ўлады. Адказнасць складаецца на мясцовыя службы, якім зачастую прасцей адстраліць жывёлаў, чым займацца вось гэтымі доўгімі працэдурамі стэрылізацыі, чіпіравання і пасля яшчэ без наяўнасці сродкаў знаходзіць магчымасць для ўтрымання жывёлаў. І вельмі часта это здараецца на вачах у грамадзян, вось гэты адстрэл у малалетніх дзяцей. Акрамя заклікаў не падсілкоўваць бадзяжных жывёлінаў, кінолагі раяць насіць у кішэні газавы балончык альбо свісток. Таксама, каб не справакаваць нападу, трэба захоўваць спакой і не бегчы, не паварочвацца спінаю і не глядзець у вочы сабаку. Калі ж атака ўсё-ткі адбылася, варта прыціснуцца да сцяны альбо дрэва, каб пазбегчы атачэння зграяй і стварыць бар'ер з таго, што ёсць – парасона, заплечніка, курткі. Пры нападзе прыкрываць найперш жыццёва важныя органы. Валер Руселік, Белсат. У Харкаве прайшоў чарговы суд над беларускім добраахвотнікам Александром Красоўскім з пазыўным «Жэрар», які з 2022 года ваяваў за Украіну. Па просьбе абвінавачання тэрмін утрымання пад вартай «Жэрару» працягнулі на 35 дзён. Былы камандзір падраздзялення ЗСУ «Тур» застанецца ў СІЗА як мінімум да 14 чэрвеня без магчымасці выйсці пад заклад. За кратамі ён знаходзіцца ўжо амаль 2 месяцы. Яго вінавацяць у самавольным пакіданні часткі і незаконным захоўванні зброі. Абарона добраахвотніка лічыць справу сфабрыкаваную, а таксама звяртае ўвагу на тое, што ён іншаземец і добраахвотна ваюе за Украіну. А ягоная жонка цяпер вымушаная сама забяспечваць сям'ю і даглядаць 3-гадовую дачку, якая мае інваліднасць. Пазіцыя пракурора палягае на тым, што патрэбны час на дасудовае расследаванне і вывучэнне матэрыялаў. Не толькі бульба і дыктатура. У Варшаўскім універсітэце прэзентавалі кнігу «Беларусь. Што трэба ведаць кожнаму». Гэта выданне знакамітай серыі Oxford University Press, што апавядае шырокаму чытачу пра складаныя краіны і рэгіёны свету. Аўтары кнігі – беларускі палітолаг Вераніка Лапуцька і канадскі даследнік Дэвід Марплс. Апісваюць гісторыю, ідэнтычнасць і месца Беларусі паміж Расіяй ды Еўропай. Як чалавек, які нарадзіўся ў Беларусі і правёў там вялікую частку жыцця і працаваў з Беларусю і Беларусі на розных міжнародных таксама праектах, было важна паказаць першую чаргу, што Беларусь гэта не вось гэтыя стэрэатыпы, дыктатар, бульба, сена. Гэта, конечно, таксама частка Беларусі, але Беларусь набагата больш разнастайная і цікавая, набагата больш многагранная як краіна і людзі яе таксама. Гэта паказаў і 2020 год, калі ў нас былі пратэсты і іншыя рэчы, якія ўжо потом даведваліся іншаземцы пра Беларусь. Таму для мяне было важна напісаць і пра менавіта ў сваёй частцы, і пра як развіваўся наш IT, і пра тое, якую ролю гралі жанчыны, што жанчыны робяць, вось пра гэта фемінісцкія рухі, пра ролю таксама міжкультурнасці беларускай. Я пісала, мне было цікава і важна напісаць пра тое, што ідыш быў, напрыклад, афіцыйнай мовай у савецкай Беларусі да 36 года. Пісаць пра Халакост, чым ён адрозніваўся ад таго, як ён выглядаў у суседніх краінах. Таксама мы напісалі пра, конечно, пра арабіцу, так што беларуская мова это адна з вось гэтых рэгіёнаў славянскіх, у якой быў таксама і арабскі алфавіт. Мы хацелі паказаць такія адметнасці, якія абсалютна невядомы іншаземцам, замежнікам і не ўсім таксама беларусам, каб штосьці, што чапляла, што было б цікавым і таксама, што перакрэсліла гэты вось такі плоскі імідж апошняй дыктатуры Еўропы і гэтак далей. Размова з аўтаркаю кнігі Веранікай Лапуцькай у студыі Белсат ужо неўзабаве, а пакуль да іншых навінаў. У Крамлі пацвердзілі, Пуцін гатовы да перамоваў з Зеленскім у Маскве. Альбо ў любым пункце свету, але толькі для падпісання фінальнай версіі мірнага пагаднення.
Такую ж заяву пасля правядзення параду 9 траўня рабіў і ўласна Пуцін. А тым часам расійска-украінскае перамір'е, запланаванае Трампам, скончылася і атакі аднавіліся. Навіны замежжа ў нашым аглядзе. Трехдзённае замірэнне паміж Украінай і Расіяй скончылася ўзаемным абменам удараў. Спыненне агню дзеяла з 9 траўня і завяршылася ў ноч на 12. Владимир Зеленскі заявіў, што ўжо ўначы расейцы атакавалі Украіну больш як 200 БПЛА і дзесяткамі ракетаў. Ён паабяцаў люстэркавы адказ. Вядома пра ўдары ў Кіеве і Дняпры. Тым часам пра атакі беспілотнікаў пішуць у расійскіх рэгіёнах. Гэтак у Аренбурзе дрон патрапіў у жылы дом. Пра ахвяраў інфармацыі ўлады не давалі. Трамп разглядае магчымасць аднавіць удары па Іране, піша CNN. Паводле выдання, амерыканскі прэзідэнт незадаволены хадою перамоваў наконт спынення агню. Надоечы ён назваў чарговую прапанову Тэгерану незадавальняючай. Крыніцы ў Белым доме апавядаюць, што на варыянце аднаўлення баявых дзеянняў настойваюць прадстаўнікі Пентагону. Аднак яны сумняюцца, што пастанову прымуць да візіту Трампа ў Кітай, запланаваны на 13-15 траўня. У той жа час газета Wall Street Journal высветліла, што аб'яднаныя арабскія Эміраты таемна наносілі ўдары па Іране падчас аперацыі ЗША і Ізраілю, ды бяруць у ёй удзел. Аднак афіцыйна ўлады Эміратаў гэта адмаўляюць. Тым часам прэзідэнт ЗША згадаў вызваленне палітычных вязняў у Беларусі. Гэта адбылося падчас размовы з журналістамі ў Белым доме. У прамове Трамп адзначыў намаганні свайго спецпасланніка ў пытаннях нашай краіны Джона Коула. Ён вярнуў сотні людзей з Беларусі. Ведаеце, вы чыталі пра гэта. І лідар быў фантастычны, але нехта павінен быў папрасіць улады Беларусі. Байден ніколі не прасіў, а мы папрасілі. І вызваляем сотні людзей са зняволення і турмаў, дзе яны не павінны быць. Раней Трамп ужо дзякаваў Лукашэнку за вызваленне Анджэя Пачобута. А Коул у інтэрв'ю Reuters заяўляў, што блізкім часам чакаюцца новыя перамовы і новыя вызваленні палітычных вязняў. У Вене пачынаецца 70-й конкурс песні Еўрабачання. Сёння там пройдзе першы паўфінал. Яго ўжо называюць самым скандальным за ўсю працяглую гісторыю. Праз допуск да ўдзелу Ізраіля цяперашняе Еўрабачанне байкатуюць адразу 5 краінаў. Транслятары Іспаніі, Славеніі, Нідерландаў, Ісландыі і Ірландыі не толькі не адправілі на конкурс сваіх прадстаўнікоў, але і адмовіліся паказваць конкурс. Праваабарончая арганізацыя Amnesty International назвала пастанову арганізатараў дапусціць ізраільскіх выканаўцаў падвойнымі стандартамі і здрадаю чалавечнасці. Агулам у конкурсе бяруць удзел 35 краінаў. Пераможцу вызначаць у суботу 16 траўня. Антон Бяздольны, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзем з Алесем Залеўскім. Вітаю, гаспадарства. Беларускае войска рыхтуюць да новай вайны. Лукашенко пасля праверкі арміі загадаў кропкава рыхтаваць часткі да вайны і фактычна апісаў для Беларусі іранскі сцэнар. Масавыя ўдары дронамі і ракетамі. Хто можа напасці на Беларусь, а таксама наколькі беларуская армія сапраўды гатовая да такіх пагроз. І другая наша тэма, ужо ці незваротна ўжо змяніліся самі беларусы пасля 2020 года. У ЗША выйшла кніга «Беларус. What everyone needs to know», якая спрабуе растлумачыць свету. Беларусь – гэта не рускі мір і не савецкі музей. Запрашаем у студыю Белсат праз імгненне. Государства, добрый вечер. Это Анастасия Русецкая, Олесь Залевский, студия Белсат. И на пачатку пытання, як традыцыйна мы у вас пытаемся, сёння тэма Лукашенко рыхтуецца да вайны. А вы, калі ласка, бярыце ўдзел у нашым галасаванні, маем для вас 4 варыянты адказаў. Ну і ўсе яны вельмі цікавыя, нават першасныя. Вынікі цікава, як яны будуць змяняцца пасля размовы з нашым спікерам. Ну і пачнем, власна, ад гэтай тэмы. Беларускае войска рыхтуюць да іранскага сцэнара. Пасля правярання арміі Лукашенко сёння запатрабаваў кропкава рыхтаваць часткі да вайны. А напярэдадні, гаворачы пра новую праграму ўзбраенняў, фактычна апісаў галоўную пагрозу для Беларусі – удары ракетамі і дронамі без наземнага ўварвання. Ці сапраўды менавіта да такой вайны цяпер рыхтуецца Менск?
І ці гатовы. Пры гэтым галоўны акцэнт новай праграмы ўзбраенняў на супрацьпаветранай абароне, радыёэлектроннай барацьбе, сувязі і выведцы. Напярэдадні Лукашенка спасхаўся на канфлікт вакол Ірану і фактычна прызнаў, галоўная пагроза сучаснай вайны – масавыя ўдары ракетамі і дронамі. Паводле ўлады ў Беларусі доля сучаснага ўзбраення ў арміі ўжо дасягнула 45%, але галоўнае пытанне – што хаваецца за гэтай лічбаю? Сапраўды новыя тэхналогіі ці мадэрнізацыя старой савецкай тэхнікі? З намі на сувязі Владимир Жыгар, прадстаўнік Белпол. Спадар Владимир, добрый вечер. Добрый вечер. Вечер добрый, спадар Владимир. Лукашенко фактычна апісвае для Беларусі іранскі сцэнар, вось гэтыя масавыя ўдары ракетамі, дронамі і без пры гэтым наземнага ўварвання, хаця здавалася б раней менавіта да гэтага рыхтаваліся. Наколькі вось актуальна і рэалістычная гэты выклік, пагроза, да якой рыхтуюцца беларускія войскі сёння? Ну і хто у такім разе мае вось гэтымі ракетамі і дронамі страляць па Беларусі? Ну, в принципе, мы имеем ситуацию, когда реалии и теперешняя война в Украине, и война в Иране, в общем-то, показывают, как в 21 веке ведутся войны. То есть не обязательно вторгаться, не обязательно использовать старые какие-то методички и эти, скажем так, старые планы для ведения боевых действий. И Украина, в принципе, это показывает. Да? То есть она очень качественно, точечно работает по целям в России. И, безусловно, Лукашенко осознает, что именно такой и будет война. И, надо признаться, в Беларуси производят очень многое из того, что, в общем, ну, то есть из видов оружия, которые используются в войне. Однако все мы понимаем, что качество этого оружия крайне сомнительное, потому что это, по большому счету, это какие-то модернизированные советские установки, советские технологии. И если, отвечая на ваш вопрос о том, кто может, ну, в принципе, это то, о чем говорит Белпол уже, наверное, на протяжении 2,5 лет, что Беларусь готовится к войне. Милитаризируется белорусские дети, милитаризируется белорусская экономика, изменяется законодательство, очень многие, да, то есть там пункты, которые подверглись изменению. На территории Беларуси возводится военная инфраструктура, которая не нужна государству, которое не готовится к войне. Поэтому, безусловно, здесь мы отмечаем, что вопрос не только в Украине, сколько именно в конфликте со странами НАТО. Ну, вось вы кажаце, што рыхтуецца да вайны, але і суседзі все, некаторыя ваююць, як Украіна і Расія, ну і Польшча, Літва, як чальцы НАТО, таксама шырока і праводзяць там мадэрнізацыю і свайго войска, і запрашаюць замежнае, так, і гэтак далей. То бок і выдаткі растуць, так, на войска. Ну і лагічна, што Беларусь пасярэдзіне гэтага ўсяго знаходзіцца, ну і таксама мае неяк свае кандыцыі вайсковыя подцягваць пытанне, вось ці фактычна Беларусь мае все магчымасці і тэхналогіі для таго, каб эфектыўна супрацьстаяць гэтым выклікам, пра якія вы кажаце, пра гэтыя дроны, ракеты. Бо калі нават паглядзець на тую ж Расею, з якой у нас вайсковы саюз, ну дык яны не моцна сабе даюць рады з украінскімі дронамі і нават з гэтымі фламінга, так, новымі ракетамі, якія яны пачалі рабіць. Ну, безусловно, советский тип вооружения значительно уступает натовскому вооружению. И даже небольшое количество условных «Хаймарс» значительно сделали перевес Украины там, в определенный момент. И новые технологии, как те же самые «Фламинго», различные FPV-дроны, действительно играют большую роль в современной войне. Но если говорить про западные страны, почему они в том числе вкладывают огромные деньги в собственную оборону? Потому что они видят, какой у них есть сосед. Беларусь предоставила свою территорию для полномасштабного вторжения в Украину. Беларусь предоставляет свое воздушное пространство для пролета дронов. Все мы понимаем, что Беларусь утратила свой военный суверенитет. И всеми этими, если с точки зрения именно военного говорить, все управляет Кремль.
Белорусские производства производят вооружение, БПЛА, боеприпасы, микрочипы. То есть это нормальная ответная реакция, когда у тебя такой сосед. Але ці беларускае войска можа скочыць вышэй тэхналогіі расійскага войска, так скажем, ці вось у дадзенай сітуацыі, так якую загнаў Александр Лукашенко, так сваімі дамовамі там з Расіяй і так далей, сваёй палітыкай, што у дадзенай сітуацыі мы тэхналагічна не можам зрабіць нічога лепшага, чым ужо, напрыклад, Расія мае, так? Ці ёсць... Смотрите, даже... Бо я вот гляжу... Есть такая ситуация, что даже модернизация полонеза, просто модернизация полонеза и создание собственной ракеты для РСЗО «Полонез», это вызвало огромные проблемы, потому что в Беларуси не производят взрывчатые вещества. В Беларуси не было таких направлений, как ракетостроение. То есть, по сути, даже вот создание одной ракеты для полонеза — это уже большая проблема, которая в настоящее время, безусловно, они стараются ее решить. Но это не значит, что они ее решат там условно через месяц, через два, ну там до конца года у них по плану, в общем-то, произвести собственную ракету. Да, есть беспилотники, их примерно в среднем так, где-то 35 видов, которые уже производятся на территории Беларуси. Часть из них поставляется в Россию уже, и часть из них, увы, использовалась Россией в войне против Украины. Однако это все равно не такое пока что массовое, либо очень эффективное оружие. То есть, по сути, Беларусь старается производить то, что есть у них на вооружении, либо есть на вооружении у России, потому что очень часто там те же самые прицелы для бронетанковой техники производилось для такой техники, которой в Беларуси нет и никогда не было. Поэтому какого-то значительного скачка производства какого-то вооружения безумного Беларусь не может этого сделать, у него просто на это нет денег. Все то, что модернизируется в Беларуси, все то, что возводится с нуля, все то, что переориентируется, как тот же самый Лигмаш, это все происходит за деньги русских, потому что русские являются основным выгодополучателем. Ну, вось я хотел наступное пытанне вам аккурат задать про бюджеты, так, наши суседзяў и России на войну, так, ну и вось кажучы про гэтыя дроны, я просто аккурат сегодня министр обороны Беларуси был на справаздачы перед Александром Лукашенком, а министр обороны Украины сегодня сустракаўся з SEO компанией, зараз скажу вам, якая Palantir, так, и это, ну, просто супер огромная, так, технологичная развитая теперь компания, и вось яна им будет теперь дапамагаць интегровать АИ развязанне у системы детального анализа поветренных атак, для працы с великими объемами разведданных, карацей, там уже космос таки наступает, так, и глядячи на наши, так, и вучэнні, и расходы на бюджет, а бюджеты у нас такие, что номинально нібыта вырос на 4% для обороны от минулого года, але фактично яго з'ела инфляция. Так? Але улады при этом і Лукашенко сёння еще мудрается неким чином тлумачыць повышение боездольности армии. Але оно можа сапраўды адбылося павышэнне гэтага боездольнасці арміі за гэтыя гады вайны ва ўкраіне, навучыліся вот дроны рабіць, імі ўпраўляць, то бок ёсць, как бы, беларуская армія все-таки расце, як бы там ни было, развіваецца да гэтых крытэраў сучаснай вайны, ці все-таки мы занадта моцна адстаем ад суседзяў? С одной стороны, мы, конечно, очень серьезно отстаем от соседей, безусловно. А с другой стороны, тот опыт, который есть за счет войны в Украине, конечно же, белорусским войском он перенимается. Но все равно одно дело точечная, филигранная, такая ювелирная работа ВСУ, а другое дело, в принципе, та тактика, которую выбрал Кремль, просто бомбить мирные города. И, ну да, с точки зрения, например, того, что вот дроны, да, что БПЛА, что это сейчас очень сильно эффективно, конечно же, определенная информация доходит, но все равно одно дело учиться, другое дело это все использовать на практике. Если говорить про Беларусь, ну смотрите, они не так давно заявляли о создании собственного автомата, там, ВКС-100, если я не ошибаюсь. Фактически это является просто модернизированный автомат Калашникова, который
напичкан туда, напичкали различных там оптики, других там моментов, и это все делает компания Kidmatech. Но опять-таки все упирается, чтобы производить его действительно массово и куда-то, например, продавать русским, продавать кому-то еще, необходимо оборудование. Оборудования такого в Беларуси нет. Планировалось, что для массового производства это оборудование будет поставлено из Ирана. Но сейчас этот вопрос очень серьезно подвис из-за ситуации в Иране. То есть и то же самое касается, например, производства тех же самых боеприпасов, артиллерийских выстрелов, реактивных снарядов. Такой отрасли вообще в Беларуси не было, ее создают с нуля, но там регулярно сталкиваются с огромным количеством проблем, что нет какого-то оборудования, его необходимо закупать, очень часто этому мешают санкции. Нет взрывчатки, нет компонентов для взрывчатки, опять-таки, ее нужно закупать. Беларусь пыталась сделать порох из льна, но, как оказалось, что это, мягко говоря, сильно неэффективно, и поэтому от этой идеи на сегодняшний день отказались. Поэтому есть, может быть, некий рост, может быть, это даже не рост, а расширение какое-то вширь, то есть идут, но безусловно, белорусские военные серьезно, то есть значительно уступают западным военным, и не говоря уже просто про Украину. Спадар Владимир, мы таксама сёння у наших гледачоў пытаемся, ці рыхтуюцца яны да вайны, вот у сувязі з заявай Лукашэнкі, тое, што ён рыхтуецца да вайны. І цікава, прыкладна аднолькава адказваюць людзі паміж нашымі варыянтамі, хіба найменш 19% кажуць нават не задумваюся, а найбольш 27% кажуць чакаю, але бяздзейна. І вось тут такое блізу чалавечае пытанне, ці акрамя вот этого чакання бяздзейнага беларусы ўвогуле могуць неяк адчуць сапраўдную пагрозу. То бок, калі мы на фоне пастаянных вучэнняў, на фоне пастаяннага правярання вайскоўцаў чуем заяву Лукашэнкі, будзем адмабілізоўваць кропкава часці для таго, каб рыхтаваць іх да вайны. Ці гэта ўжо наступны крок, на які трэба звярнуць увагу, ці ўсё ж такі тыя самыя рэйкі? В принципе, это то же самое, с одной стороны, потому что если что-то Лукашенко говорит, то он все-таки, те, кто ему пишут текста, и тот, кто это все показывает, то есть это все, в принципе, более-менее спланировано. То, что находится в тени, вот это действительно вызывает угрозу. И Белпол за последние несколько месяцев провел несколько десятков брифингов, где мы доводим нашим европейским партнерам, нашим украинским партнерам, Белпол был не так давно в Киеве, мы доводим эту информацию и показываем реальное положение вещей. Вот то, что действительно режим скрывает, то, что действительно указывает на подготовительные действия, мы это демонстрируем, мы каждое свое слово аргументируем документами, какими-то чертежами. И вот это по-настоящему вызывает угрозу, потому что очень многое из того, что делается, оно делается, во-первых, за деньги русских, и, во-вторых, что-то должно быть готово, либо должно выйти на свои производственные мощности к 2027 году. И это действительно вызывает что-то ближе к середине 2027 года, но вот это вызывает действительно огромные опасения. С учетом того, что еще и законодательство меняется, где вводятся такие, например, понятия, как разбор завалов гражданским населением в невоенное время. Опять-таки, это все с отсылкой к так называемому СВО. Либо принятие на службу, в сержантский состав, естественно, не граждан Республики Беларусь. Это все, надо на всю эту картину смотреть целиком. Не на отдельные ее пазлы, условно, что-то Лукашенко сказал, чего-то он не сказал, а вот действительно на всю эту картину целиком. Когда на нее смотришь, это действительно вызывает очень серьезное опасение. Так, і вот вы пачалі ад гэтага, ад мілітарызацыі насельніцтва. Мне таксама гэта, асабіста у мяне таксама гэтае апасенне вялікія выклікае, мілітарызацыя асабліва моладзі, школьнікаў. І вось акурат сёння стала вядома, ва ўкраіне загінуў першы расійскі студэнт, які быў завербаваны ў войскі гэтыя БПЛА, што яны так цяпер рэкламіравалі. Валерый Аверин загінуў праз 2 тыдні, усяго праз 2 тыдні, як скончыў вучобу. Маці загінула, расказала в BBC, як хлопца спачатку вербавалі ваяваць у школе на ваенных уроках, а пасля у тэхнікуме. Вось і цяпер такая рамантызацыя таксама сярод беларускага школьніцтва адбываецца. Беларускія чыноўнікі, улады
рамантызуюць гэтую вайну. Будзем таксама сачыць за гэтай тэмай. Дзякуй вялікі за размову вам. Спадар Владзімір Жыгар быў на відэасувязі, прадстаўнік Белпола, і мы размаўлялі пра апошнія зноўку ваяўнічыя заявы Александра Лукашенка, які кажа, што вось ужо некаторыя часткі нібыта нават рыхтуюцца да вайны ў Беларусі. Ну а цяпер наша традыцыйная сталая рубрика «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ-медыа. І пачынаем ад Гарадзеншчыны. Там у Слонеме у сацыяльных сетках разгарэлася дыскусія вакол мясцовага апарата МРТ. Жыхары сцвярджаюць, што даследаванні нібыта могуць прайсці толькі людзі вагою да 80 кілаграмаў, а астатніх адпраўляюць у іншыя гарады. У раённым шпіталі на абвінавачанне адказалі. Прычынай абмеркавання стаўся допіс мясцовага жыхара. Маўляў, яго не праверылі праз вагу. У каментарах адны скардзіліся, што апарат кітайскай вытворчасці сапраўды вузкі. Іншыя ж сцвярджалі, што без праблемаў праходзілі МРТ і з большаю вагой. У Слонемскай цэнтральнай раённай больніцы патлумачылі, абмежаванні сапраўды дзеялі, але толькі часова, пасля паломкі аднаго з элементаў абсталявання. Праз гэта асобныя даследаванні не праводзіліся пацыентам вагою больш за 80 кілаграмаў. Паводле адміністрацыі, цяпер МРТ могуць праходзіць пацыенты вагою да 200 кілаграмаў. Зрабілі адаптацыю для беларусаў кітайскага МРТ. Крочым далей. Гомлі працаўнікі прыватнай фірмы ўжо некалькі месяцаў не могуць атрымаць заробку. Людзі сцвярджаюць, грошай не бачылі з пачатку года. А з тымі, хто звольніўся, так і не разлічыліся. Работнікі звярталіся ў выканкам, пракуратуру, дзяржкантроль. Аднак сітуацыя не змянілася. Тым часам у афіцыйных справаздачах улады працягваюць казаць пра абарону правоў працаўнікоў і своечасовую дапамогу. Са словаў работнікаў прадпрыемства BPG «Пластык» праблемы пачаліся яшчэ ў студзені. Спачатку затрымкі тлумачылі часовымі цяжкасцямі, абяцалі, што выплаты хутка адновяцца, аднак заробак людзі так і не атрымалі. У красавіку каля 20 чалавек звольніліся, але нават пасля звальнення грошай ім так і не выплацілі. Людзі асцерагаюцца, што фірмы могуць абвясціць банкрутам, і тады вярнуць заробленае стане практычна немагчыма. Пры гэтым у афіцыйных справаздачах улады рэгулярна заяўляюць пра паспяховую барацьбу з запазычанасцямі ў заработных платах. Але не ў гэтым выпадку. Беларусы абмяркоўваюць гатэль у Сянне, што на Меншчыне, які ці Віцебшчына ўжо. Так, падкажыце ў каментарах, прабачце, так, магчыма, на мяжы Меншчыны і Віцебшчыне. Адзін з ролікаў нечакана зрабіўся зоркаю, не канкрэтна роліка, гэты гатэль зрабіўся зоркаю сацыяльных сетак. Дзяўчына паказала нумар мясцовага гатэлю з мэбляю, быццам з мінулага стагоддзя. Цьмяным асвятленнем і інтэр'ерам, які каментатары ўжо параўналі з дэкарацыямі да савецкага фільму. Адзіным відавочным плюсам карыстальнікі соцсетак назвалі від з вакна на будынак райвыканкаму. Адны карыстальнікі не паверылі, што такі гатэль можа працаваць у 26-м годзе. Іншыя іранізавалі, маўляў, добра ўжо тое, што гатэль у Сянне наагул існуе. У каментарах пішуць, што тут павінны даплочваць за пражыванне, а некаторыя ўпэўненыя, каб гатэль быў прыватны, яго даўно б зачынілі або прымусілі зрабіць рамонт. Пры гэтым на інвестыцыйным партале ўлада ў Беларусі пазначана, гатэль гатовыя прадаць прыкладна за $150 000. Гэта не першы выпадак, калі гатэль у Сяне робіцца падставаю для абмеркаванняў. Яшчэ мінулым летам блогер Павел Пармон залучыў яго ў свой агляд найгоршых гатэляў Беларусі. Зрэшты, мае установа і плюс. Ноч тут каштуе крыху больш за 20 рублёў. Ну то вось і маем разгадку таямнічага гатэля. Ну а мы да іншых тэмаў. Так, у Вільні распачынае працу пляцоўка Рады Еўропы для камунікацыі з беларусамі. Інфармацыйны пункт месціцца ў літоўскай нацыянальнай бібліятэцы імя Марцінаса Мажвідаса. Можа, я таксама неправільна. На інаўгурацыі з прамовамі выступілі ключавыя літоўскія палітыкі, а таксама Святлана Ціханоўская. Якая практычная карысць ад пункту для беларусаў? Пытаемся ў нашай калегі з Вільні Глафіры Жук. Прывітанне. Глафіра, табе слова.
Прывітанне, Алеся, Наста. Мы ў літоўскай нацыянальнай бібліятэцы імя Марціна Самажвідаса. Тут будзе працаваць інфармацыйны пункт Рады Еўропы для беларусаў. Цяпер беларусы здолеюць значна часцей браць удзел у адукацыйных і культурніцкіх ініцыятывах, праектах Рады Еўропы. Паводле афіцыйных спікераў гэта мае ўзмацніць падтрыманне беларускай грамадзянскай супольнасці, а таксама вывесці развіццё супрацы з беларусамі, якія працуюць для пераменаў у сваёй краіне на новы ўзровень. Ідэя такога пункту з'явілася ў межах кантактавай групы Рады Еўропы і беларускіх дэмакратычных сілаў. Паводле кіраўніка групы Александра Шлыка ідэю хутка падтрымала Літва. Раней такі інфармацыйны пункт існаваў у Менску пры БДУ, але пасля таго, як у 22-м годзе Рада Еўропы замарозіла ўсе кантакты з афіцыйным Менскам, ён спыніў працу. Праз кантактавую групу распрацоўваюцца планы дзеянняў у справе Беларусі. У іх уваходзяць праекты для грамадзянскай супольнасці, незалежных журналістаў, моладзі, праваабаронцаў, а таксама праца на тэму адмены смяротнага пакарання. Цяпер частку гэтых ініцыятываў можна будзе рэалізоўваць тут, у Вільні, бо не заўсёды ёсць магчымасць весці людзей у Страсбург, дзе месціцца Рада Еўропы. Праводзіць сустрэчы, трэнінгі, адукацыйныя праграмы для беларусаў у Вільні танней, што дазваляе далучыць больш удзельнікаў. Памяшканням, дзе будзе працаваць пункт, змогуць карыстацца таксама беларускія арганізацыі. Для шмат якіх НДА ў эміграцыі гэта істотна, бо часта няма ўласнай інфраструктуры, залаў, офісаў, месцаў для сустрэчаў. Дакладную суму, у якой абыдзецца праца пункту, арганізатары не называюць. Паводле Александра Шлыка, дзейнасць у межах планаў кантактавай групы фінансуецца са сродкаў, якія вылучаюцца краінамі-сябрамі Рады Еўропы. Асобную ролю ў адкрыцці адыграла Літва. Яна падтрымала ідэю палітычна і арганізацыйна. Літоўскі бок дапамог стварыць прававыя ўмовы, каб такі пункт мог працаваць у Вільні. Факт адкрыцця такога пункту паказвае, што беларусаў працягваюць бачыць часткай еўрапейскай прававой і дэмакратычнай прасторы. Студыя. Дзякуй, Глафіра, за гэтыя падрабязнасці. Глафіра Жук з Вільні была з намі на сувязі. Ну, а мы крочым далей. Беларусь – гэта савецкі запаведнік ці краіна, якую свет дасюль проста дрэнна разумее. У Варшаўскім універсітэце прэзентавалі кнігу «Беларусь. Што трэба ведаць кожнаму» пра гісторыю, ідэнтычнасці і месца Беларусі паміж Расіяй і Еўропай. Аўтары сцвярджаюць, Беларусь значна больш складаная і жывая, чымся стэрэатып пра апошнюю дыктатуру Еўропы. Кніга выйшла ў знакамітай серыі «Оксфорд Юніверсіті Прэс», якая тлумачыць шырокаму чытачу складаныя краіны і рэгіёны свету. Аўтары – беларускі палітолог Вераніка Лапуцька і канадскі даследнік Дэвід Марпс спрабуюць растлумачыць, чаму Беларусь нельга зводзіць толькі да Лукашэнкі, СССР або рускага міра. Я думаю, беларусы цалкам адрозніваюцца ад украінцаў ці расейцаў. Яны маюць іншы бэкграунд, свой спосаб вядзення справаў і размоваў. Таксама я пабачу мірнасць беларусаў ды іхнае нежаданне быць уцягнутымі ў вайну. У кнізе пра беларускую гісторыю, пратэсты 2020 года, вайну Расіі супраць Украіны і тое, як Беларусь апынулася паміж усходам і захадам. Але галоўная дыскусія цяпер нават не пра мінулае, а пра тое, ці магчыма ў 21 стагоддзі закансерваваць цэлую краіну ў савецкай мадэлі і ці ўжо незваротна змянілася сама беларуская нацыя. Вераніка Лапуцька, даследчыца, сузаснавальніца ІС-цэнтр і, самае галоўнае, суаўтарка кнігі «Беларусь. Што ўсім трэба ведаць» знаходзіцца з намі ў студыі. Вітаем. Добрый вечар. Добрый вечар. Вераніка, пачнем ад асноўнага, бадай, пасылу гэтай кнігі, так, што Беларусь гэта не савецкі музей. Кнізе вы аспрэчваеце гэты стэрэатып, аднак пасля 2020 года, цягам апошніх 5 год, мы бачым, як улады кідаюць дзяржава кідае все рэсурсы, магчыма, ідэалагічныя і фінансавыя, акуратна тое, каб сканструяваць БССР 2 і 0. Ці не бачыце вы рызыкі, што ось яшчэ трошкі часу, і вашыя пасылы, тэзісы гэтай кнігі стануць неактуальнымі, бо фактычна Беларусь будзе той, якую яе хоча бачыць Александр Лукашенко.
Дзякуй вялікі за пытанне і дзякуй за запрашэнне. Па-першае, мы ведаем, што рэжым Лукашэнкі не першы год спрабуе зрабіць БССР 2.0 з Беларусі, так? Але той жа 2020 год паказаў, што гэтага не адбылося. Нягледзячы на тое, што нават афіцыйныя альбо менш афіцыйныя дадзеныя апытанні гэтак далей паказвалі, што людзі быццам бы сумуюць, у іх ёсць ностальгія па БССР, але ёсць вялікая частка грамадства, якая выйшла пратэставаць, якая мы ведаем, што яна гэтую думку не падтрымлівае. Гэта па-першае. Па-другое, я думаю, што больш вялікая рызыка на дадзены момант у Беларусі гэта нават не тое, што вось гэта ідэалогія БССР адродзіцца, а тое, што Беларусі страціць сваю ідэнтычнасць і сваю адметнасць. І мы ведаем, што расійская прапаганда і таксама інфармацыйнае поле, у якім у дадзены момант апынуўся дадзены час Беларусь, гэтаму, на жаль, спрыяюць. Пакольку няма незалежных медыяў, паколькі мы ведаем, што беларуская геаграфія альбо гісторыя Беларусі зараз зусім па-іншаму выкладаецца ў школах, то бок гэтым прасякнуты ўсе сферы фактычна жыцця звычайнага беларуса, пачынаючы ад школы, адукацыя і тое, што ён слухае, тое, што ён спажывае, якія каналы інфармацыі. Сюды можам дадаць і колькі экстрэмісцкіх каналаў зараз у сацыяльных сетках, што людзі не могуць гэта чытаць, яны баяцца. Вось гэта все, на маю думку, гэта набагата вялікая праблема, большая праблема і рызыка. Ну і вось уласна у гэтай барацьбе за будучыню Беларусі па прыкладу прошлых патэрнаў, так, савецкіх з мінулага стагоддзя, часам складаецца ўражанне, калі глядзіш асабліва на прапагандысцкую карцінку, што яны перамагаюць, што гэты вобраз Беларусі перамагае. Ці у вас такое ўражанне складаецца, ці ўсё-такі у вас ёсць аргументы вось у гэтай кнізе, што гэта не так? У нас у кнізе багата аргументаў, што Беларусь гэта набагата больш складаная з'ява і феномен, чым тое, што кажуць улады нават зараз, і чым то, як мы можам гэта ўспрымаць, жывучы, будзем шчырамі у дадзены момант за мяжой. Так, бо у нас таксама не ўсё мы ведаем, не да ўсяго можам дакапацца праз тыя крыніцы, якімі мы зараз валодаем. Але, на маю думку, інтэрнэт і ўвогуле і тэхналогіі, яны ўсё ж такі спрыяюць таму, што людзі дакапваюцца да праўды, дакапваюцца да гісторыі, бо зараз тое, што мае моладзь перад сабой, калі там наша пакаленне, там 30+, скажем так, мы дарасталі, не кажучы пра нашых бацькоў, які ўвогуле пра гэта не ведалі, яны не маюць. Яны могуць пачытаць в інтэрнэце і пра Велікага князя Святоўскага, пра гэта пішам, пра тое, чым займалася магнатэрыя. Мы пішам тут пра татараў, пра арабіцу. Гэта вельмі унікальная з'ява. Мы пішам пра габрэяў, пра ідзіш, то бок пра рэчы, якія былі, і яны адметныя, яны ўжо нікуды не дзенуцца, бо яны засталіся, яны частка гісторыі Беларусі, яны таксама ёсць в інтэрнэце, ёсць онлайн, і гэтыя рэчы можна знайсці. Вероніка, я папрашу кніжку, варта падтрымаць, канешне, такое, дзякуй. Кніга для замежнікам, перш за ўсё, яна па-ангельску, але паўстае пытанне, ці варта гэтую кнігу прачытаць і беларусам? Ну, ці ёсць яна, канешне, у варыянце беларускім, гэта асобнае пытанне, якое я таксама папрашу удакладніць, але нават калі яна ангельская, пытанне ў тым, ці беларус, які сам пра сябе все ведае, знойдзе цікавае ў гэтай кніжцы. Гэта суперскае пытанне, дзякуй за яго. Я думаю, што знойдзе. Я тэставала, скажем так, контент кнігі з маімі сябрамі з розным бэкграундам. То бок гэта не толькі людзі, якія вучыліся гісторыі альбо журналістыцы, гуманітарным навукам, але самыя розныя людзі. І яны казаць, што багата чаго з гэтай кнігі яны не ведалі. То бок я думаю, што нас атрымалася здзівіць і беларуса, і мы гэтым ганарымся. І, конечно, гэта будзе казана ваше другое пытанне. А які прыклад? Што, напрыклад, не ведалі? Ну, тая ж арабіца. Тое, што ідзіш быў афіцыйнай мовай БССР. Так, вось, напрыклад, зараз у Варшаве в Паліне ёсць выстава пра габрэйскія мовы, і яны гэта прапусцілі. Яны не напісалі, што ідзіш быў афіцыйнай мовай у БССР. Там толькі ёсць пра Біробіджан, то ёсць рэчы, якія нават навукоўцы не ведаюць, але мы гэта маем у кнізе. І адказваючы на ваше другое пытанне, менавіта таму для мяне, напрыклад, вельмі важна будзе, і мы з Давідам пра гэта размовляем з аўтарам, перакласці яе і на беларускую мову, і на польскую, і на нямецкую, і на французскую. Гэта гучыць вельмі амбіцыйна, але тым не менш мы хочам... Яна выйшла ў выдавецтве Oxford University Press. Так, гэта сусветна вядомая проста, я так разумею, это глобальны прадукт, які тыраж, і гэта ж па ўсім свеце, так? Будзе прадавацца ў кнігарнях для людзей, которые цікавяцца проста рознымі дзіўнымі экзатычнымі краінамі. Беларусь тут такой выступае акурат. Так, і
Плюсам ёсць тое, што у іх ёсць як бы філіалы ў гэтага выдаўніцтва па ўсім свеце, то бок ужо кніжка трапіла да, напрыклад, маіх сяброў знаёмых, хто жыве ў Штатах і в Канадзе. Ужо зараз можна замовіць на Европу, яна будзе прыходзіць. Яна таксама даступная на Амазоне. Ёсць розныя варыянты. Вось гэта цвёрдая вокладка, она самая дарагая, але ёсць мяккая, яна каштуе 60-50 злотых. Гэта можна дазволіць. І таксама на Kindle можна, яна яшчэ танней каштуе, то бок тых, хто хоча чытаць у электронным варыянце. І так, яна будзе распаўсюджвацца таксама па акадэмічных каналах, то па універсітэтах, па бібліятэках. І ўжо нам казалі выдаўцы, што яна, дарэчы, уже карыстаецца папулярнасцю і багата людзей купляюць. Ну так, і фактычна так, і вы сказалі, што вось там напісана гісторыя, так, і не толькі гісторыя тая далёкая, а і найноўшая падзеі 20-х гадоў, не ўдзел Беларусі і беларускага народа ў агрэсіі супраць Украіны, так, усе гэтыя важнейшыя, найважнейшыя аспекты нашага 21-га стагоддзя. Але і сама гісторыя Беларусі, беларускай нацыі пішацца, таму што цяпер і змагання нашы, так, і вось гэты крызіс, ён в працэсе. І пытанне, ці будзе хэпі-энд у гэтай гісторыі, асабліва ўлічваючы гэтыя рызыкі, пра якія вы кажаце, і з мілітарызацыяй, ідэалагізацыяй там насельніцтва і гэтак далей. І ў выніку вось ці верыце вы асабіста ў шчаслівы фінал нашай гісторыі? І што гэтыя тэзісы сапраўды наступная, напрыклад, кніга, яна ўжо будзе працягам. Чаму адразу фінал? У гісторыі, я думаю, што мы пакуль не ведаем, ці будзе фінал. Ну, гэта так, у нашай гісторыі, так, у нашай, в сэнсе, у нашай тут траіх, так, і нашай аўдыторыі гісторыі, так, той раз гледачы нас глядзяць. Яны таксама знаходзяцца ў гэтай гісторыі змагання і развязання гэтага палітычнага крызісу ў Беларусі. Гэта акурат, Алесь, наше апошняе пытанне ў кнізе, ці Беларусь суверэнная і што яе чакае. І вчора таксама на прэзентацыі в Варшаўскім універсітэце мы пра гэта разважалі. Я ўсё ж такі схільная быць аптымісткай. Можа, гэта непапулярная зараз думка. Я думаю, што тое, якім чынам Беларусь вытрывала апошнія стагоддзі, калі былі знішчаны беларуская эліта, беларуская інтэлігенцыя, некалькі хваляў, таксама інтэлігенцыя габрэйскага паходжання, якая вельмі вялікую ролю сыграла ў адбудове Беларусі падчас Халакосту. Але, тым не менш, беларусы выжылі, мы зараз размаўляем на беларускай мове, ёсць зноў-такі інтэрнэт, я думаю, дапамагае, таму што зараз безліч рэсурсаў і кантэнту на беларускай мове. Думаю, вы бачылі, што з ніадкуль з'яўляюцца людзі в сацыяльных сетках з профілямі в тиктоку, в інстаграме, якія цікавяцца мовай, чытаюць вершы. Для мяне гэта, ну, правда, это просто нейкі цуд. Прычым багата хто з іх жыве ў Беларусі, яны не баяцца гэтага рабіць, улічваючы, як зараз загружана вось ідэалагізаванасцю менавіта мова, беларуская культура. Я бачу, што там робяць музей беларускі, там ледзьве там стараюцца, конечно, не заходзіць за пэўнай чырвонай лініі, але яны стараюцца прамаваць гісторыю, літаратуру. Так, яно все так прыціхла, так, жыццё. Агулам, вот калі мы бачым кніжку, то пастае пытанне, як можна всю гісторыю, все жыццё, все тое, чым жыве краіна, напісаць у колькі там сторонак? Тут 270. У 270 сторонак. Але я дам яшчэ больш складанае заданне. Захвоціць прачытаць гэтую кнігу. Што б вы расказалі пра Беларусь? 3 самыя дзіўныя факты, пасля чаго дакладна захочацца прачытаць эту кнігу. На мою думку, самыя дзіўныя цікавыя факты гэта, конечно, кітабы на беларускай мове, і спецыяльна кажу гэтае слово, каб людзі паглядзелі, што гэта такое. Гэта жыццё беларускай магнатэрыі, якое было зусім не такім, як будуе мінулая беларускую сучасную дзяржаву, што гэта былі толькі там некая бедната і все такое. І трэці факт, я думаю, гэта, на мою думку, гэта роля габрэяў і ўвогуле мультыкультурнасць. Гэта тое, чым мы можам пахваліцца, і гэта, на мой погляд, узор і нават для еўразвязу, я могу так нават амбіцыёзна сказаць, якім чынам у нас жылі побач паміж сабою народы на суседніх вуліцах, татары, габрэі, людзі з рознай канфесійнага паходжання, як яны сябравалі, як яны адзін аднаго ратавалі, і падчас Халакосту, пра гэта мы пішам у кнізе, і гэтак далей. І якім чынам людзі чуліся вольныя, пра магдебургскае права. То бок вось гэта, я думаю, 3 рэчы, і, на мой погляд, самае галоўнае, чым мы павінны ганарыцца як народ, гэта такая мультыкультурнасць, умение дамаўляцца,
умение і разумець чалавека, у якога іншы культурны і рэлігійны бэкграунд, іншае выхаванне. Думаю, што вось гэта той прадукт, які мы можам прадаваць і ўнутры краіны, і, конечно, за мяжой. Апошняе зусім каротенька. А вот што Захад найбольш не разумее пра Беларусь, найбольш не разумее пра Беларусь? Я думаю, яны не разумеюць, хто такія ўвогуле беларусы і чым яны матывуюцца, калі робяць тыя ці іншыя рэчы, якім чынам адбываюцца нашы ўнутраныя палітычныя, так, нейкія працэсы. І таму ім заўсёды дзіўна, што вось чаму адбыліся пратэсты ў 2020 годзе. Яны не разумеюць, яны не заўважылі, як вырасла пакаленне людзей, якія аб'ездзілі ўвесь свет, якія працавалі на класных працах, якія суперадукаваны. Яны не ведаюць, наколькі адукаваныя беларусы, што беларусы сумна ведаюць некалькі моваў. Вось такія рэчы, я думаю, што нам не хапае такой самапрамоцыі і ўмення сябе прадаваць. Я думаю, што наші суседзі ўсходнія і паўднёвыя гэта лепш умеюць рабіць. Беларусы не, мы такія больш сціплыя, і гэтаму трэба вучыцца, і з гэтым трэба змагацца. Часам эта сціпласць нам дапамагае, часам не. Ну, акурат гэтая кніжка і пацвярджае тое, што мы намагаемся все ж таки сябе прадаваць. Дзякуем за гэтую размову. Вераніка Лапуцька была ў нас у гасцях, суаўтарка кнігі «Беларусь. Што мы павінны ведаць пра яе». І на гэтым, спадарства, мы ставім кропку ў сённяшнім нашым эфіры. Дзякуем вам за ўвагу. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Алесь Залеўскі. Добрага вечара. Пакуль.